На беразе ракі індыйскай Джамны жылі даўней прыгожыя 3 дамы. У кожнай муж быў, так сказаць, вяльможа, затым пра хлеб іх клопат не трывожыў. Не мелі клопату і пра ўборы, ім не хапала толькі з неба зораў, ніхто не прымушаў іх турбавацца, наконт якой бы не было там працы. Паспаўшы ўдосыць і на мягкім ложку, яны і пачыналі дзень патрошку. Спачатку падавалі ім сняданне, пасля былі з суседкамі спатканні, яшчэ пасля ішлі яны на Джамну. Вось гэтыя прыгожыя 3 дамы. З усмешкай на сваіх цудоўных тварах яны з сябе свае здымалі сары, пасля залазілі ў ваду па пояс, а над вадой ім клівіў звонкі голас. Як пырскі ўзлетаў іх смех вясёлы, каб хто ўвагі больш звярнуў на голых. Яны сябе лічылі цудам свету, і ўсе былі павінны ведаць гэта. Гармідар той прыгожы і прыемны даходзіў нават і да шахт падземных, дзе людзі голыя крышылі камень сваімі збітымі ў кроў рукамі, каб збудаваць цяжкой падземнай працай надземным дамам добрыя палацы. На беразе ракі індыйскай Джамны не сумавалі гэтыя 3 дамы. Пра тое-сёе крыху размаўлялі, а гутаркі і час плылі па хвалях. Але дайшлі да рук сваіх урэшце, тут згода кончылася, ходзьце хрэшце. «Мае адна сказала цуда свету, і вы павінны ўсе згадзіцца з гэтым». «Ніякай згоды», кажа ей другая, «мае такія рукі, добра знаю». Такое самае пачулі і ад трэцяй, «мае найпрыгажэйшыя на свеце». Няма ў іх згоды, бо яны і суддзі, гарачых спрэчак і вада не студзіць. Якраз на тое, каля іх кульгая бабуля нейкая, галодная, старая, спынілася і прывітала голых у простых задушэўных словах. Пасля сказала: «Трэці дзень не ем я, гарачыня спустошыла нам землі, а можа, хоць скарыначку дасцёвы». Бабуля на іх не кранулі словы. Галодных сыты зразумець не можа, пакуль самога лёс не патрывожыць. Да гэтых дам на Джамнай індыйскай наконт скарынкі не хадзі і блізка. Але ж-ткі трэба скарыстаць старую. Адна яе пытанне мы частуе: «Дапамажы нам скончыць нашы мукі, у якой з нас лепшыя красою рукі». «Чакайце крыху», кажа ім старая, «прыйду, як толькі ежу адшукаю». І пакульгала прэч ад іх з кіёчкам па чыста вымытым вадой пясочку. Праз гоні 2 ля ракі таксама жанчына простая сядзела пад кустамі. Усё жыццё яна працуе ў полі, сваім гарбом сваю стварае долю, ветрамі біта і дажджамі мыта. Яна нічым ад сонца не закрыта, ад сонца яснага яна ўся чорна, і лёсу горкаму яна пакорна. Прыйшла, каб смагу ўтаймаваць вадою, перадыхнуць хоць крыху над ракою. З кійком старая да яе кульгае, сардэчным словам і яе вітае: «Даруй, дачушка, за маё пытанне, ці засталася крошка ад снядання?» Сказала ў адказ ёй маладзіца: «Сядай, бабуля, ў засень на травіцы. Няхай збіраюць крошкі ліхадзеі, з табой снядання папалам падзелім, каб падужэла ты ў сваёй дарозе, каб весялей табе было нябозе». Паснедалі яны тады абедзве, хоць сонца і стаяла на абедзе. Старой была вялікая падмога, падзякавала, стала зноў на ногі, пасля ўзяла яе руку сваёю і павяла ля Джамны над ракою. Прыйшлі да дам, яны былі ля рэчкі. Сваёй ніяк не паканчалі спрэчкі. Сказала ім старая гэным дамам: «Цяпер адказ на запытанне дам вам. На рукі гэтай маладзіцы гляньце, яны і чорныя, яны аж з глянцам. Яны парэпаны, яны пабіты, яны салёным потам перамыты. Яны мяне, якую лёс знясіліў, запрацаваным хлебам накармілі. Няма на свеце ім красою роўных, а прыгажэй над вашы безумоўна. Бо хараство ўсё ідзе ад працы. Пабудавала праца і палацы. Хоць беленькія вашы, як лілеі, дабро не твораць і тварыць не ўмелі». Сказала так і адышла старая. Пашла ў свой бок і маладзіца тая. На беразе ракі індыйскай Джамны пазналі ўсё-ткі сорам тыя дамы.